stroje, głośna rytmiczna muzyka, śpiew w innym języku niż polski. To częsty letni obrazek z Podlasia. Dla przypadkowego widza dowód na wielokulturowość regionu i kontynuowanie tradycji przez żyjących tu Białorusinów. Czy jednak na pewno możemy w tym przypadku mówić o tradycji? Традыцыйная культура, яна адрозніваецца ад гэтай сцэнічна зарганізаванай культуры. Яшчэ ў 30-х годах Зінаіда Мажэйка казала пра тое, што традыцыйны, гэты стыхійны спеўны рэпертуар уваходзіць на сцэну, што ён пачынае змяняцца вось пад уплывам менавіта такой самадзейнасці зарганізаванай. І у выпадку такіх гуртоў мастацкай самадзейнасці вялікую ролю і ўплыў адыгрывае постаць кіраўніка ці дырыжора. І гэтыя вельмі часта дырыжор ці кіраўнік, ён пераносіць свае густы, свой досвед, а таксама музычную адукацыю на вось гэтую базу традыцыйнага мастацтва. Мне падаецца, што ў гэтых двух плынях, і гэтым канцэртным арганізаваным, і таксама гэтым самабытным традыцыйным, ёсць добрыя прыклады, якіх хочацца слухаць, якія вартыя ўвагі. Але адначасова адбывалася такая апрацоўка гэтага матэрыялу традыцыйнага, каб гэтыя традыцыйныя народныя песні на салоны ўвесці. І вельмі часта дадаваўся акампанемент. Вяртаюся да даследаванняў Зінаіды Мажэйка, якая пісала пра музыку Палесся, што вось менавіта гэты стыхійны характар, гэта экспрэсія, гэты індывідуалізм, гэта функцыйны падзел у музыцы, ён вызначае вось характар гэтай самабытнай, вельмі складанай, прыгожай культуры традыцыйнай. А калі мы маем дачыненне ўжо з творчасцю канцэртна зарганізаванай, дзе ўжо апрацоўкі, альбо гэта ўжо хор. Там падзел на партыі нават адбываецца зусім іншым чынам. Калі няма адукацыі вось на гэтых пачатковых узроўнях наконт традыцыйнай культуры, пасля ёсць такое ўспрыняцце, як бы яна была такая прасцейшая, неглыбокая. Гэта справа густу, эстэтычнай адукацыі, але таксама такой унутранай дыспазіцыі, уражлівасці, таксама такога вычуцця. Гэта тычыцца таксама строяў. Я песню новую свою спею за старым заводом. Дари-дари-дам, дари-дари-дам, эту песню я тебе пропою. Дари-дари-дам, дари-дари-дам, песню целую любимую свою. Дари-дари-дам, дари-дари-дам, эту песню я тебе пропою. Дари-дари-дам, дари-дари-дам. Я вельмі цаню сустрэчы з такімі адданымі сваёй справе людзьмі, якія бачаць сэнс, якія, нягледзячы на розныя перашкоды, кантынуюць традыцыю ці то абрадаў, ці то спеваў, ці то адукацыі для малодшых. І Беласточчына, і Падляссе польскае, ну, тут прыкладам свеціць. Тое, што робіць Дарафей Фіонік у Студзіводах. Людзі там едуць менавіта за такой сапраўднасцю. Тое, што жыве не ў скансене, не на сцэне, не на паказ, а так як бы з'яўляецца такой часткай жыцця тых людзей. Jeśli chcemy odczuć klimat tradycyjnej białoruskiej podlaskiej wsi i usłyszeć autentyczną muzykę z regionu, powinniśmy odwiedzić Muzeum Małej Ojczyzny w Studziwodach. W tej niegdyś dworskiej wsi koło Bielska Podlaskiego, a obecnie dzielnicy tego miasta, Historyk, etnograf, krajoznawca Doroteusz Fionik od prawie 40 lat zbiera, archiwizuje i popularyzuje tradycyjną kulturę okolicy. Centrum tych działań stanowi prywatne muzeum założone przez Doroteusza w rodzinnym domu. W 1986 rokowi stał ja pełnoprawnym ułaśnikiem się tego domu, który переписав мені в спадщину в тестаменті дядько Jakub Kondraciuk. Bo ja тоді, jako 18-letni uczeń technikum rolniczego w Bielsku, podumał sobie, буду robić w tym domie muzej. I tak lata po latach, desetylecia po desetyleciach się to mieście stało czymś veľmi ważnym. Studziwody razem z Bielską byli jednym z takich kulturotwórczych centrów całego obszaru Wielkiego Księstwa Litewskiego. To jest mieście, które daje mnie natchnienie. Tym samym rokowi, a może rok później, jak ja się ten dom otrzymał w spadczynu, podumał, że tu będzie muzej, poszedł do sąsiedki Wiery Sacharewicz i nagrał od jej dawni pieśni. I ta ja od samego początku jakby dumanie pro spadczynu materialną i niematerialną było, i materialną i duchową, bo одна bez drugiej nie istnieje. Там сонечко є грало, там сонечко є грало, з місяцем розмовляв. Mowa jest ważnym tym perelomem. Ja z polskomownego chłopca studziwodzkiego, bo już nasza dzielnica tak mówiła w 70 latach w moim dzieciństwie. My mówili z sobą, że ono po polsku z kolegami. Ale był perelom i to менш більш перед тим, як я отримав той дом в спадщину, що я перейшов на свій ruski, podlaski język. I to jest все z sobą związane. I тут eksponaty, вони будуть становити pewną taką teatralną dekorację, można сказати, i do tego всього, що тут odbywaється. I emanuje to, że bo muzej w Studziwodach, ja liczę, to nie tylko to jest mieście, ale те всі місця, доколі сягає наша активність. Tradycja to nie tylko pieśni, muzyka. To także architektura, ale przede wszystkim filozofia i styl życia. Tradycyjną białoruską podlaską wieś i jej mieszkańców całe życie rzeźbi Włodzimierz Naumiuk-Skaniuk, malowniczej wsi nad Narwią. Я був малий, по війні тяжке було життя, правда. Крови в люди пас, сиротою остав без отця і матері. Тут бабка і дядько Семен мене гляділи. Село зостало моєю такою великою біблією, можна сказати. Хотів утрвалити. Часом мені приходили люди такі зевсі, правда, і говорили, що ти робиш таких нас того, ти зробив би якогось пана, то гроші мав би. А я кажу, а що мені пан риби дав? А ви мені і хліб давали, правда, і груші. Бери, Володька, кушай. Ну, то як не утрвалити? Постановив все своє життя, тільки, правда, село. Село є багатше, як місто. Місто постало із села, а не село з міста. Ну, і хотів ще те утрвалити. Я хотів сохранити те, що мені зостало дорогим в моїм життю, що попросту вже відходить з нашої історії життя, правда, того. Ну, на зміни дивлюся так попросту, ну добре, ну, ніц не може вічно тривати, така пісня. Але завжди люблю тих людей, які сохраняють, бо то є попросту пам'ятка така. Одна пам'ятка, яка, що тут жили батьки твої, діди жили, прадіди, ти малий, правда. Тут перше виходив через ті двері, правда, на двор. Drewniana architektura białoruskich wsi na Podlasiu obok śpiewu i kolorowych strojów zespołów ludowych na imprezach kulturalnych jest tym, na co zwracają uwagę przyjezdni. Swoistą markę turystyczną wyrobiły takie wsie nad Narwią jak Trześcianka, Puchły czy Soce, opisywane w przewodnikach jako kraina otwartych okiennic. Czy da się zachować takie domy w ich naturalnym, wiejskim otoczeniu, a nie w skansenie? Jak je adaptować do współczesnego życia? Swoim pomysłem dzieli się Walenty Selwiesiuk, przedsiębiorca i mecenat współczesnej sztuki białoruskiej, właściciel fundacji Mochnarte ze wsi Mochnate koło Hajnówki. Это дом моего соседа Івана Куптеля, який збудував ту хату у 1929 годзе. Калі я гэты дом купіў у 2017, ён выглядаў прыблізна так. То ён меў такія колеры, ён меў такія ось стаўні, гэты ўсё элементы яны такія, як былі. Тут яшчэ вельмі цікавы і прыгожы шчыт, які мне ўдалося пры дапамозе майстроў мясцовых як бы зрэканструаваць, таму што тое, што як бы мы бачым цяпер, гэта не старое, гэта новае, але зроблена як бы дакладна так, як калісь. Это стары абычай, калі збудаваны новы дом асвяшчалі, чыталось фрагменты з чатырох евангеліяў пры кожнай як бы сцяне рэпрэзентатыўнага самого вялікага пакою. Ось і тут на сцяне ад усходу святая Евангелія ад Лукі, святая Евангелія ад Марка ад поўдня, не ведаеце, это мела якраз нейкае значэнне ці проста так. А ззадзі мяне надпіс святое Евангелія ад Матфея і прапісана як бы дата: сей дом быў освяшчон, ну там нейкага дня ў жніўні, августа 1929 году. Ну і вядома, што трэба было гэта ставіць, ну атрымалась так у такім нейкім як бы экспанаваным, але затое гэта пацвярджэнне таго, што аўтэнтычнасці нейкай і працяг гісторыі. Ёсць яшчэ некалькі дамоў, якіх проста шкада, таму што яны стаяць, ніхто не жыве, але ўласнікі іх і не прадаюць, і не рамантуюць, кажуць, а можа дзеці захочуць, а на самай справе тое, што яшчэ можна як бы уратаваць, яно вельмі хутка нішчэе, і калі дом стаіць 10, 15, 20 гадоў неўжываны, то, на жаль, уже яго як бы рамантаваць так немагчыма. Тут з'явіўся стары шпіхер, які я купіў у суседзяў цераз дзве хаты. Ну, вядома, яго функція ўжо сёння не такая, але як бы ён вельмі добрага дрэва і саліднай канструкцыі. І ось другі дом, таксама з Махната, перенесены з другого панадворка, які, правда, я ўжо сам праектаваў дэкарацыю. Карысталіся мы ўзорамі тыя, якія бачым тут кругом, крыху з кніжак. Ёсць такая кніжка Гава пра архітэктуру драўляную Падляша. Што важна як бы наогул у архітэктуры? Прапорцыі і дэталі. Прычым дэталі можна як бы больш імі іграць, мяняць, а прапорцыі это нешта такое, што стварае добрую архітэктуру, адрознівае яе ад дрэннай. Гэта ведалі яшчэ старажытныя грэкі, пра гэта пісалі, а нашы продкі на Падляшы гэта адчувалі. Яны не ведалі, якія павінны быць гэты прапорцыі, але свае хаты будавалі так, што яны проста прыгожыя. На іх глядзіш і адчуваеш, што гэты прапорцыі такія, якія павінны быць. Вось гэты дом, які я рэстаўраваў, ён крышку быў пазней рамантаваны, яго паднялі. Ён стаяў на высокім таком падмурку, і гэта ўжо было не то. Адчуваўся, што нешта не так. Калі я яго апусціў зноў так, як ён павінен быць, мне здаецца, што вось яго прапорцыі это тое, што павінна быць, это такая прыгажосць, такая гармонія, это эстэтыка. Poszanowanie tradycji nie wymaga od nas życia w skansenie. Podlascy Białorusini na co dzień nie chodzą w wyszywanych koszulach i łapciach. Jednak świadomość swoich korzeni, a także duma z tego, co nam pozostawili przodkowie, pozwala na myślenie o przyszłości, w tym też na tworzenie sztuki nowoczesnej. O tym będzie w kolejnym odcinku.